Чарнагорыя стане 29-й краінай-сябрам НАТО. Украіна пачынае свой шлях да НАТО зноў. Сёння мы разам з Юрыем Дракахрустам хочам пагаварыць пра тое, ці варта Беларусі далучацца ў будучыні, канечне, да НАТО, і што будзе, калі яна да НАТО далучыцца. З вамі я, Дмітрий Гурневіч, вы глядзіце, слухаеце радыё «Свабода». Юрый, вось менавіта, ці варта далучацца? Мне цікава ваше меркаванне. Маё, што абсолютно так. Что вы думаете? Ну, Дмитрий, знаете, я бы сказал так. Мне вот это питание, да, подається подобным на питання, а вот что будет, и ці варта, как Дмитрий Гурневич стал директором БТ. Я могу отказать, коли треба. Я за. Вот. Але, видите, я бы сказал так, что з этого зменится, все зменится. А самое главное, каб гэта адбылося, повинно все змениться. Павінны змяніцца вы, па шчырасці, вот. Павінна змяніцца БТ і павінна змяніцца Беларусь. Ні пры якіх іншых абставінах гэта, на жаль, просто не можа адбыцца. Тое самае, калі мы кажам, а вот што будзе, калі Беларусь далучыцца да НАТО? Ну, у цяперашняй сітуацыі, калі Беларусію кіруе Лукашенко, калі Беларусь знаходзіцца ў ваенным саюзе з Расіяй, і зразумела, ён нават чыста фармальна, ну, ніяк не сумяшчальны з сяброўствам у НАТО. Акрамя таго, норавы Расіі мы выдатна бачым і адносна Украіны, адносна той жа Чарнагоры, якая далёка-далёка, яна ўпадае ў гістэрыку, хаця здавалася б, ну, якая для яе это пагроза. Што тычыцца Беларусі, ну, вот, калі, умоўна кажучы, завтра Лукашенко штосьці, так сказать, стукне, і он скажа, да, давайте мы пойдем у НАТО, но послезавтра российские войски будут в Беларуси. Вот это докладно. Мне падаецца, што з такой логікай, што давайте не рабіць чагосьці, бо завтра тут будзе Расія, это азначае, што нічога ніколі не рабіць, па вялікім рахунку. Натуральна, што гэта дыскусія гіпатэтычная. Тым не менш, мы прапрацоўваем пэўныя сцэнарыі не толькі тут, і людзі ў сацыяльных сетках, і дома гавораць пра тое, што калісьці будзе, купім там карову ці каня ці машыну, як это будзе выглядаць, чым будзем карміць. Варта гэта зараз уже праглядаць. Я лічу, што для Беларусі абсалютна відавочна трэба накіроўвацца ў НАТО, трэба думаць пра гэта. Прынамсі, калі, напрыклад, цяперашняя ўлада гэтага не хоча, то тыя сілы, там, палітычныя партыі, грамадскія аб'яднанні, которые сапраўды хочуць свабоды, дэмакраты, незалежнасці Беларусі, павінны да гэта імкнуцца і настойваць на гэтым. Таму што ёсць прыклад нашых суседзяў з поўначы, Літва, Латвія, Эстонія, ёсць прыклад таксама Польшчы. Гэтыя краіны далучыліся да НАТО, таму што гэта не проста вось, вот мы зробім кепска Расей, далучымся да НАТО, або она ненавідзіць НАТО. Не ў гэтым прычына. Прычына ў тым, што сапраўды гэта гарантыя іх бяспекі. І, в прынцыпе, гэта пытанне іх выжывання як дзяржавы і як нацыі. Бо без гэтага Расія магла б зрабіць з ім што хацела. Уводзіць войскі, выходзіць, хадзіць праз гэтую краіну туды-сюды, і ніхто б не звяртаў ніякай увагі. Баючыся, канешне, НАТО, 5-го артыкула, які як дзейнічае там усе з аднаго і адзін за ўсіх, Расія гэтага не зробіць, бо НАТО — это самая буйная і ўплывовая міжнародная арганізацыя. Відавочна для мяне, што гэта таксама карысць для эканомікі. Напрыклад, вось калі гэтыя балтыйскія краіны далучыліся да НАТО і Польшча, інвестыцыі павялічыліся ў 3,5 разы. Калі гэтыя краіны далучыліся, пачалася мадэрнізацыя войскаў іх. Яны сталі больш бяспечныя, яны змаглі прадаваць зброю таксама вельмі забяспечаным пакупнікам. Ужо некалькі важных прычын я назваў. Ёсць мінус, канешне, што Беларусь павінна была б аддаваць, там, скажам, 2% ад ВУП, валовага ўнутранага прадукту, на абарону. Але гэта выдаткі для сябе, як бы гэта выдаткі не для кагось, а для некага дзядзькі там, у тым ліку і для дзядзькі. А апрача таго, імідж Беларусі значна павысіцца. Я бачу адны плюсы, не разумею, чаму вы кажаце, што Расія прыйдзе і будзе канец. Слухайце, ну далучылася тая самая Эстонія. Я сказаў абсолютно конкретно. Я сказаў, што калі вот цяперашнім стане, ось завтра, 7 чэрвеня, у дзень, калі ўступае Чарнагорыя, раптам Лукашенко скажа, а мы хочам у НАТО. Вот я сказаў, што тады 8 чэрвеня прыйдуць рускія войскі. Ну прыйшлі на ў Грузію. Вось, але я сказаў толькі пра гэта. Я не сказаў, што як бы гэта адзіны фактор, а фактараў шмат. Вот вы слушна сказалі, трэба думаць. Ну да, вот давайте паглядзім, як думае цяперашняе беларускае грамадства. Да, вот, я ведаю шматгадовыя апытанні, якія праводзіліся ў Беларусі, і нават у лепшыя гады як бы не было большасці беларусаў, калі ім пыталіся ці саюз з Расіяй, ці еўразвяз. За еўразвяз ніколі не было, ну, можа, асобныя там гады паловы. А так 30-40% паводле апошніх апытанняў Вардамацкага ввогуле 14. Але заўсёды, ва ўсе гады, нават
сярод тых, хто быў за Европу, за еўравыбар Беларусі, тых, хто быў тым не менш за НАТО, в разы было меньше, в разы. То есть это было 5-10%. Я хочу вам нагадать вот конкретный белорусский досвід, вот вы сказали, политичные силы повинны. Я памятаю як мінімум две заявы абсолютно праеўрапейскіх беларускіх палітыкаў, ну, які не просто, так сказать, там, з пушчы з леса, а якія, ну, былі так ці інакш кандыдатамі ў прэзідэнты. Это Домаш, і это, калі я не памыляюся, Маленкевич. І яны абодва казалі, да, мы за еўразвяз, ну, хай перспектыве, но мы супраць НАТО. А вось Пазняк кажа наадварот, за НАТО или супраць еўразвязу? Абодва. Пазняк это казаў не тады, калі быў кандыдатам у прэзідэнты. Калі быў кандыдатам у прэзідэнты, не казаў. А вот я кажу про тое, што людзі казалі на тых месцах, якія, ну, калі яны несуць палітычную адказнасць перад нацыяй. І в этом сэнсе вот на гэтых месцах яны, я думаю, адчувалі вот этот расклад у беларускім грамадстве меркаванняў. Калі ён зменіцца калісьці, ну, значит, зменится. Ну, вы таксама назвали философский момент, конечно. Спочатку повинно змінитися це міркування. І в той же Україні, і ми бачимо, якою ціною. До речі, ще до Майдана, до другого Майдана, там питання, там значно більше, ніж в Білорусі було проєвропейських настроїв, але за НАТО ніколи не було в більшості. Магчыма, оно толькі вось зараз так вынік, як бы з чаго это ўзнікла. Вы узгадали социологию, я просто захвочу наших глядачоў и слухачоў зараз пісаць на Фейсбуку, на Одноклассниках, там, где вы нас бачите, глядите, комментарии ваши, ці варта долучаться и что могло быть с Беларусью после такого долучения до НАТО. Поколькі социология уже узгадана, я хотел бы узгадать іншы таксама важный гістарычны факт. Гэта незалежность Беларусі, 91 год. Колькі беларусаў хотела незалежности? Меньшасць. Был референдум, беларусы не хотели быццам бы незалежности, хотя мы не говорим там, наколькі это было легально. Тым не менш, сёння незалежность Беларусі для большасці каштоўнасць. Ёсць пэўныя гістарычныя рэчы, на якія як бы нацыя або там народ, выбарцы, яны, магчыма, гэтага не до конца разумеюць. У Беларусі тым больш не разумеюць, магчыма, некаторыя, таму што вядзецца велізарная доўгагадовая прапаганда. Супраць НАТО, супраць еўразвяза, гаворыцца там пра некую гейропу, пра некія танкі, там, которые зараз захопяць это ўсе краіны. Тым не менш, эти краіны нармальна развіваюцца, і беларусы чамусьці ездзяць у Вільню, у розныя крамы, у Беластокі і іншыя, хочуць там адпачываць, для іх гэтыя краіны ўзор. Таму вось такі прынцып, што сёння грамадства не хоча, таму давайте чакаць, пакуль оно захоча, калі з ім не працаваць, оно ніколі не захоча, это першае. А па-другое, вось менавіта НАТО і еўразвяз, але мы кажам толькі пра НАТО сёння, все ж таки гэта менавіта вось раўназначна незалежнасці 91-го году, таму што гэта гарантыя. Мы цудоўна ведаем, што вось галоўная пагроза беларускай незалежнасці гэта сёння пуцінская Расія. І толькі, скажем, НАТО ў стане абараніць Беларусь вось ад таго, каб яна перастала існаваць. Бо з кожным годам сапраўды ўплыў Расіі, я лічу, больше і больше. Яны часам змяншаюцца, зніжаюцца, тыя войны гандлёвыя адбываюцца, але гэта дэталі. Тым не менш, няма мяжы, яна не аднаўляецца, хаця гаворы 23 гады зараз адновіцца. Толькі НАТО можа гарантаваць сёння бяспеку Беларусі. Нічога больш. І таму гэта пытанне проста выжывання для такой дзяржавы, як Беларусь. Ну, Дмитрий, когда мы вернемся в 91 год, то я бы сказал так, что, ну так, у свете цуды здараюцца, але яны здараюцца даволі рэдка. Калі мы прыгадаем цуд 91 году, то варта сказаць, што, ну, ён атрымаўся, мягка кажучы, вельмі мягка, не без дапамогі Расіі. Калі б не без слабасці Расіі, так? Ну, чаму? Ельцин поставил, не, я не згодна. Ельцин поставил подпись, и он был инициатором Вискулей. А не Шушкевич, и не Пазняк, а Ельцин. Так что я бы так не сказал. У іх, это можно долго тлумачить, які там был концепт у Ельцина, але тое, что развал СССР было его мэтай, это правда. Вось. І в этом сэнсе, ну, так бывае, што можна штосьці зрабіць насуперак волі, ну, падаўляючай большасці народа. Ну, это в принципе, не часто атрымліваецца. І часцей за ўсё, як, дарэчы, в 91 годзе, это адбываецца ў выніку, ну, велізарных геапалітычных зменаў, якія, як правіла, залежаць не толькі ад той краіны, от якой
якая, так мовіць, такое рашэнне прымае. Тым не менш, маем прыклады Грузіі, Украіны. Так, у краіне вельмі нецікавая сітуацыя, але яна ідзе ў бок развязу, яна праводзіць рэформы, балюча, але праводзіць, яна падпісала пагадненне пра візы, зараз будзе пра асацыяцыю. І як бы, ну, мы бачым, што ўсё ж такі мы перабольшваем часам таксама ўплыў гэтай Расіі. Яна можа страшыць або ўвайсці там у горы, дайсці да горы ў Грузіі, далей не пойдзе, таму што ўсё ж такі Захад у нейкім сэнсе абараняе або стрымлівае. І мне падаецца, што вось выгады значна больш будзе напрыканцы. Калі Грузіі і Украіне і удаецца гэта рабіць, у прынцыпе, Малдова таксама, не лічачы прэзідэнта, который і так вялікай ролі там не грае, бо там все-таки парламенцкая рэспубліка, таксама ідзе гэты бок. І ну што Расія можа з імі зрабіць? Але бачыце, у бок ідзе, але там і думка мяняецца людзей. Скажем, у Украине зараз іншая думка, у Грузии зараз іншая, но это якраз это не як бы кейс, это не прецедент а-ля 91 год, что, мовляв, вот народ думае так, а мы, мовляв, ему скажем, и он за нами побежит у НАТО. Боюсь, что не побежит. Так само, ведаете, мне уявляется спрэчным ваша теза, что только з НАТО. Ну, вот, до речі, есть Чорногорія, да, а побач Сербія. Сербія ідзе в развяз. В адрозненні ад Грузіі, Украіны і іншыя, з імі падпісана дамова аб кандыдацтве, яны кандыдат. Іншая справа, колькі гадоў там будуць перамовы, невядома. Але Сербія не ідзе у НАТО. Бо і нема Расіі з-пад боку просто. Што? Расіі нема пад бокам. Так і ў Чарнагорыі няма Расіі пад бокам. Ну, у Чарнагорыя маленькая ўвогуле краіна. Беларусь ж такі значна большая ў некалькі разоў. У Сербіі свае меркаванні. Ёсць шмат еўрапейскіх краінаў, Аўстрыя, Фінляндыя, Швецыя, якія ў развязе, якія заходнія краіны. Але яны па тых ці іншых меркаваннях не ўступаюць у НАТО. Сказаць, што яны абсалютна безабаронныя перад, так мовіць, ну, каб мы былі такія, як Швецыя багатыя, то я таксама, можа, так і не думаю на такія рэчы. Справа не толькі у багацці, але я просто кажу, што казаць, што вот толькі НАТО, ну, это не факт. Все ж таки, думаю, факт, але не важно. Мы уже про это говорили. Да. Апошні момент, апошняе пытанне до вас. Вот вы сказали вельмі цікавую рэч на пачатку, что давайте не будем, як бы там, або прынамсі, калі б мы так зарабілі, то Россия адразу нападзе. Но с такой логикой это означает, что конец Беларуси, апошні цвік, потому что так можно пачуць з боку улады такие, там, давайте не будем там национализма белорусского языка, потому что Россия там прихлопне. Не будем проводить реформы, ближаться з развязом, потому что Россия прихлопне. Давайте не будем того робіць, потому что Россия прихлопне. Або не ставить мяжу, бо Россия прихлопне. Слухайте, ну гэта такая рабская ментальность, означает, что Дмитрий, вот ничего не робить, потому что будет горш. Вы вот не почули, видать, то, что я сказал. Я не сказал, что коли Беларусь, умовно кажучи, изменится, у нее изменится влада, у нее будет демократичный лад, у нее будет зусім іншая політика у сферы адукації, у сферы, у тым ліку военной сферы, в экономичной, у шмат в якіх сферах. Калі гэтыя змены адбудуцца, то на пэўным этапе, калі пры гэтых зменах Беларусь захоча вступіць у НАТО, то я не выключаю, што тады вось этот аўтаматызм як бы прыхода расейцаў будзе зусім не абавязковы. Зменіцца Беларусь, дарэчы, можа зменіцца і Расія да таго часу, бо это будзе не заўтра. Так што казаць вот просто, што ой, калі Беларусь пойдзе у НАТО, адразу прыйдуць рускія, нет, это не так. Я не выключаю, што калі это будзе сапраўды паслядоўная, мэтанакіраваная палітыка доўгатэрміновая, то, ну, я бы сказаў, нават і тады такая пагроза ўсё роўна будзе. Але як бы успрымаць ее як нейкі, так сказаць, чорны джокер, што вот яна ўсё б'е, я так не скажу, я так не думаю. Але вот, умоўна кажучы, калі это уявіць сабе заўтра, ну, заўтра будзе, заўтра, безумоўна, будзе. Прынамсі, краіны, которые далучыліся да НАТО, здаецца, ні адна не хоча адтуль выходзіць. Так што гэта, відаецца, таксама гарантай і сведчанне таго, што на сённяшні момант гэта самая важная, самая ўплывовая арганізацыя, і все-таки варта акрэсліваць ужо сёння, акцэнтаваць, або як-то так вот прамацваць гэту сітуацыю, рыхтаваць, скажем, эліты і грамадства да таго, што ў будучыні магчыма давядзецца такі выбар рабіць. Я, прынамсі, 100% за гэтым выбарам, і гэта пытанне проста жыцця і смерці такой дзяржавы, як Беларусь. Ваше цікавае меркаванне пішыце ў каментарах на Аднакласніках, ВКонтакце, на Твиттере, на Фейсбуку, ці варта Беларусі далучацца да НАТО і што будзе, калі яна да НАТО далучыцца. Пра гэта сёння гаварылі Юрый Вихохруст, я Дмитрий Гурневич, а вы пра гэта слухалі і глядзелі на Свабодзе, свабода.орг. Бывайце. На пабачэнне.